Пракуратура ў Менску запатрабавала прыбраць з продажу тавары з пагоняю. Прадстаўнікі ведомства знайшлі на папулярных маркетплейсах кубкі і футболкі з, цытата, нанесенай выявою вершніка на чырвоным фоне ды на кані з мячом і шчытом у руках. Паводле сілавікоў, гэтая прадукцыя парушае заканадаўства аб супрацьдзеянні экстрэмізму. З 2007 года герб пагоня гістарычна-культурная каштоўнасць Беларусі як нематэрыяльная спадчына. Аднак улады, нягледзячы на гэта, змагаюцца з нацыянальнымі сімваламі з палітычных прычынаў. З беларускую мовою публічна афіцыйны Менск не змагаецца, аднак яе стан у нашай краіне адносна расейскай працягвае пагаршацца. Былы палітычны вязень, грамадзянін Латвіі Дмітрый Михайлаў апавёў Радыё Свабоды, што ў беларускіх турмах людзей пераследуюць за лісты і размовы на роднай мове, а яго самога ў СІЗА ударылі дручком, калі спрабаваў заступіцца за беларускамоўную асобу. Маргіналізаваную беларуская мова надалей застаецца і ў адукацыйнай сферы. Колькасць школьнікаў, якія навучаюцца па-беларуску, за апошнія 10 гадоў зменшылася на траціну. Дык за што арыштоўвалі пагоню ў беларускіх маркетплейсах? Паводле пракуратуры, выява вершніка на чырвоным фоне з мячом і шчытом у руках была прызнаная судом экстрэмісцкімі матэрыяламі яшчэ 30 верасня 2022 года. Як гэта стасуецца з наяўнасцю гістарычнага герба беларусаў у рэспубліканскім спісе нематэрыяльных гісторыка-культурных каштоўнасцяў? Мы запыталіся ў праваабаронцы Паўла Левінава. В нормальной стране коллизия бы, конечно, было, и никогда бы суд не принял то решение, на которое ссылается прокурор. Но так как в стране отсутствует институт правосудия, то, в принципе, суды могут принимать любые решения, в том числе и те, которые противоречат здравому смыслу. И это касается как раз-таки тех решений, того решения, когда погоня была признана экстремистским материалом, несмотря на то, что оно включено в реестр нематериальных ценностей нашей страны. Вот. И наше правосудие построено еще таким образом, что ни сам конь с погоней, ни сам всадник, вот, ни другое лицо не имеют возможности по белорусскому законодательству обжаловать это судебное решение. Вот. Поэтому это чистой воды произвол, отсутствие здравого смысла и, не знаю, страх перед... Раньше власть боялась людей, сейчас власть боится уже и символов. Хто і навошта змагаецца з нацыянальным у Беларусі, у тым ліку высветлім падчас размовы з нашым наступным госцем Павел Баркоўскі, філосаф, выканаўчы абавязкаў прадстаўніка ў справе нацыянальнага адраджэння аб'яднанага пераходнага кабінету. Вечар добры вам, спадар Павел. Добрый вечар. Вечар добры. Так, я пачну так, Наста. Ну, вось першае пытанне, я думаю, па чарзе ісці, каб зразумець, вось як вы вымяраеце, якімі паказнікамі, так, замяраеце ўзровень русіфікацыі у Беларусі і, з другога боку, нацыянальна арыентаванай палітыкі з боку ўладу, калі такая ёсць, бо калі вось чытаеш навіны, навінную стужку, то складваецца ўражанне, што мы жывем недзе у другой палове 19 стагоддзя, тут северо-западны край, і вось беларусы з'яўляюцца, так заяўляюць пра сябе, і царскія войскі з аднаго боку, палякі з іншага змагаюцца супраць іх. Як вы бачыце сітуацыю сёння? Дзякуй за пытанне. Яно сапраўды такое непростае, бо у Беларусі сітуацыя вельмі цікавая і складаная. З аднаго боку, зверху у нас сапраўды вось такі антынацыянальны лёд, про які быў толькі што рэпартаж. Сапраўды, наўрад ці вы знойдзеце краіну ў свеце, дзе жыхароў гэтай краіны будуць арыштоўваць за патрыятычны лозунг «Жыве Беларусь». Ну, вось уявіце сабе, што якой-небудзь Францыі за вокліч «Vive la France» маглі арыштаваць, выключна за часамі нямецкай акупацыі ў 40-е гады. Але каб такое было магчыма пры любой з рэспублік, ці нават пры французскай імперыі, я выключаю. Беларусі ж мы гэта лічым ужо нейкім варыянтам нормы. Тое ж самае і з пераследам людзей за выкарыстанне нацыянальнай сімволікі, якая вымяраецца ўжо яе выкарыстання больш за стагоддзя. І гэта з аднаго боку сведчыць пра тое, што зверху ідзе такі масавы прэсінг на нацыянальныя, на любыя праявы нацыянальных пачуццяў людзей. Зверху, так, але адначасова, і як не дзіўна, мы назіраем, што на нізавым узроўні, часам на ўзроўні мясцовых чыноўнікаў
ствараюцца спробы наадварот падтрымліваць штосьці нацыянальнае, то бок калі, напрыклад, дазваляюць праводзіць нейкія святкаванне нацыянальных традыцыйных святаў, рытуалаў, таго ж купалля, калі праводзяцца ў краязнаўчых музеях ці ў бібліятэках нейкія тэматычныя вечарыны, звязаныя з беларускай зноў-такі традыцыяй ці з беларускімі аўтарамі, паэтамі, то гэта сведчыць пра тое, што знізу ідзе гэтая заяўка на неабходнасць падтрымліваць беларускую нацыянальную ідэнтычнасць. І А вось гэты паміж гэтымі масавы двумя прэсінг, вектамі который ідзе зверху, про который вы кажаце, ён з-за чаго ўзнікае? Ці гэта сапраўды людзі прарасейска настаўленыя, ці гэта людзі, якія Под ціскам Расіі, можа? Можа, пад ціскам Расіі? Пад ціскам. То есть тут як бы адкуль ідзе гэтае рашэнне супраць свайго? Ці нейкая непублічная палітыка, так? Такім чынам, там, чыноўнікі разумеюць, што вось так дзейнічаць цяпер добра. Ну, трэба сказаць, што рэжым Лукашэнкі ад самого пачатку паставіў такія ўмовы, што ён быў супраць усяго нацыянальнага. Бо калі вы ўзгадаеце падзеі 30гадовай даўніны, то можна ўзгадаць, як тады яшчэ малады палітык прыйшоў да ўлады пад лозунгамі вяртання Савецкага Саюза. І, натуральна, у гэтых акалічнасцях нейкі рэванш, рэнесанс нацыянальнага разглядаўся як нейкая памеха, як тое, што перашкаджае вось гэтай палітыцы. І за астатнія часы, в прынцыпе, у стаўленні глобальным у паўладзе нічога не змянілася. Але за апошнія 5 гадоў трэба дадаць, што, можна сказаць, да ўлады прыйшлі яшчэ і сілавыя ведомствы, а многія іх прыхільнікі альбо самі выпускнікі нейкіх расійскіх вучэльняў, альбо прамыя фанаты рускага свету, пра што сведчаць шматлікія паказанні палітвязняў, якія бачылі ў іх кабінетах і трыкалоры, партрэты Пуціна і гэтак далей. Таму, натуральна, што такая вось мураўёўшчына, якая спускаецца зверху, гэта вось наступства таго, што ўлада ад самога пачатку не рабіла стаўку на нацыянальнае, а па-другое, таму што зараз да ўлады дарваліся тыя сілы, якія наўкол сябе звязваюць з фактычна імперскай Расіяй. Але мы, атрымліваецца, маем такую сітуацыю, што калі ў савецкія часы Саюз пісьменнікаў падтрымліваў беларускіх пісьменнікаў, то цяпер беларускія пісьменнікі, якія сапраўды па-беларуску пішуць і сапраўды любяць сваю радзіму, яны за мяжой. Ну, не ўсе, канешне, але тым не менш. То бок, атрымліваецца, што мы цяпер жывем яшчэ горшыя часы, чым у савецкі час. Ну, ў савецкія часы не было ўсё ж такі такога наўпростага ціску на нацыянальнае, як у нашы часы. Натуральна, і тады нельга было выйсці з пагоняй ці чырвона-белым сцягам на вуліцы Менска. За гэта таксама можна было трапіць за краты ці ў псіхічную лекарню, як гэта езуіцкі маглі рабіць у савецкія часы. Але натуральна, што тады ўсё ж таки было прасцей рабіць штосьці па-беларуску, развіваць нацыянальную культуру, і шмат якія дзеячы беларускай класікі, літаратары, тэатральныя дзеячы, яны ўсе працавалі ў гэты час адкрыта, і з іх творы разыходзіліся шматлікімі накладамі. Сёння мы бачым, што сітуацыя цалкам адваротная, што, конечно, застаюцца анклавы, дзе нават праўладны саюз пісьменнікаў дазваляе друкавацца аўтарам па-беларуску, але, скажем так, без такой грамадзянскай лірыкі, а выключна пра вёскі, бярозкі, так, каб гэта было без зуба. Так, нейтральна. Збольшага ўсе таленавітыя... Гаспадар Павел, выбачайце, я вас мушу перабіць, у нас літаральна 1,5 хвілінкі засталося, я яшчэ одно важное хацеў пытанне задаць, толькі вот дадам яшчэ, што да, была днямі інфармацыя, што 12,5% ад усіх выдадзеных кнігаў у Беларусі летась былі толькі на беларускай мове, рэшта ўсё па-расейску. Апошняе пытанне, калі можна коротка, калі можна, а ці для нацыянальнай гісторыі і вось для нашай будучыні, для нашых дзяцей, ці можа нам яшчэ таксама, дай Бог, давядзецца так аднаўляць Беларусь, адраджаць Беларусь. Ёсць розніца па выніку, хто русіфікаваў гэтую краіну, самі беларусы ці прыбышчы звонку? Вось ёсць розніца радыкальная для нас?
Ну, па наступствах, напэўна, розніцы няма. Канешне, шкада, што гэта робіцца рукамі нібыта саміх беларусаў, хаця і не без напамінаў з усходу. Гэтыя цяпер напаміны робяцца ўсё больш жорсткімі, часам вуснамі Грызлова, часам іншых расійскіх палітыкаў нам паказваюць беларусам наша месца. І вось сёння нават РПЦ узгадала пра тое, што беларускія праваслаўная царква зусім не аўтаномная ні ў якім разе. Таму так, для нас гэта ўсё роўна, трэба змагацца з русіфікацыяй, адкуль бы яна не шла, і я лічу, што гэта ў нашых сілах. Купляць беларускія кніжкі, слухаць беларускую музыку, хадзіць да беларускіх спектакляў. І глядзець беларускае тэлебачанне. Дзякуй вялікі за размову. Павел Барковскі, філосаф, выканаўчы абавязка прадстаўніка ў справе нацыянальнага адраджэння, быў з намі на відэасувязі.